На календары нядзеля 22 ліпеня у эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу бліжэйшай гадзіны падводзім вынікі адыходзячага тыдня. Самыя цікавыя навіны з жыцця вобласці вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Вітаю вас! Пытанні добраўпарадкавання пераважалі падчас прыёму грамадзян, які кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Наталья Качанова правяла ў Лепелі. Уступная кампанія УВНУ выйшла на фінішную прамую. Прыём дакументаў на бюджэт завершаны. У навучальных установах прайшлі ўнутраныя экзамены. 27-й міжнародны фестываль мастацтва ў славянскі базар у Віцебску завяршыўся гала-канцэртам і пакінуў пасля сябе масу ўражанняў, у тым ліку ў выглядзе постаў і фота ў інтэрнэце. Першы кніжны магазин адкрыўся ў маладым мікрараёне Білева ў Віцебску. Ён стаў 108-м аб'ектам сеткі Белкніга. Крата альбіноса знайшла на сваім участку жыхарка Віцебска. Госця накармілі, далі гучную мянушку і адпусцілі на волю. Асабістыя прыёмы грамадзян даюць магчымасць ацаніць якасць работы мясцовай улады. Такое меркаванне выказала кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Наталья Качанова пасля правядзення прыёму грамадзян у Лепелі і рабочай паездкі ў Новаполацк. Пытанні, з якімі звярталіся жыхары, былі рознапланавымі, ад праблем ЖКГ да добраўпарадкавання і развіцця малых гарадоў. Со своими проблемами до кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Натальи Качановой у Лепель приехали не только жыхары Віцебскай вобласці, але і Брэскай, Мінскай і Магілёўскай. Уздымаліся пытанні навядзення парадку на зямлі, развіцця невялікіх населеных пунктаў. З просьбай дапамагчы ў завяршэнні будаўніцтва мемарыяла ў Смаргоне на месцы гераічных падзей Першай сусветнай вайны звярнуўся прадстаўнік грамадскага аб'яднання «Смаргонь фронтовая». 2018 год – это столетняя дата окончания Первой мировой войны. И хотелось бы отдать уважение героическим подвигам наших прадедов и все-таки завершить данный объект. Добраўпарадкаваннем дваровых тэрыторый занепакоена жыхарка Віцебска Тацяна Марыскіна. У маладым мікрараёне па вуліцы Медыцынскай у непасрэднай блізкасці ад дзіцячых пляцовак знаходзіцца будаўнічы котлован. Работы там не вядуцца ўжо некалькі гадоў. Нас, как жителей этого микрорайона в городе Витебске, беспокоит то, что уже несколько лет у нас во дворе существует объект строительный, который находится в непонятном состоянии. Его и не пытаются достраивать, и не пытаются сносить. Нас беспокоит то, что в этот период на эту стройку имеют свободный доступ, как бы он не был огражден, и дети, и любой желающий. Жыхары звярталіся з пытаннямі працаўладкавання, паляпшэння жыллёвых умоў, развіцця бізнесу. Да Натальи Качановой прыйшлі каля 40 чалавек. Для вывучэння некаторых праблем будуць прыцягнуты спецыялісты, якія прапануюць шляхі іх вырашэння. Меня радует то, что действительно люди приходят не просто по своим каким-то частным вопросам, но люди приходят с предложениями о том, как развивать тот или иной город или район, где они живут. Вот меня это очень порадовало, потому что как бы не за себя, не за свое личное, а так, как сделать лучше. Но, конечно, есть такие вопросы, которые необходимо решать местным органам власти, но и не заставлять людей ждать, когда состоится прием и приедет кто-то из руководящих органов. Падчас рабочай паездкі Наталья Качанова наведала і рэканструкцыю лядовага палаца хімік у Новаполацку. Работы вядуцца звонку і ўнутры будынка. Аднаўленне самой арэны ўключае ў сябе замену даху, апорных канструкцый, камунікацый, перапланіроўку памяшканняў. Параллельно специалисты выконваюць фасадные работы, добраўпарадкаваюць тэрыторыю. Мы все вместе, я себя причисляю к этой команде, будем делать все, чтобы в кратчайшие сроки выполнить эти работы. И уже к новому игровому сезону наша команда тренировалась на ледовой арене, новой, в реконструированном здании, и была построена новая тренировочная площадка. Кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта азнаёмілася з ходам мадэрнізацыі нафтана. Сярод маштабных праектаў узвядзення комплексу запаволенага каксавання. Наталья Качанова таксама наведала і ЛЛК «Нафтан». Віктор Праліч, навіны, Лепель, Новаполацк. Тым часам Віцебск на гэтым тыдні наведала пастаянная камісія Савета Рэспублікі Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь па міжнародных справах і нацыянальнай бяспецы. Падчас сустрэчы ў абласным выканаўчым камітэце асноўнай тэмай стала эканамічная бяспека Беларусі. Да 2025 года ВВП нашай краіны павінна дасягнуць 100 мільярдаў долараў. Такую задачу паставіў кіраўнік дзяржавы. Для гэтага неабходна распрацаваць стратэгію далейшага развіцця эканомікі. У гэтым прапануюць
паўдзельнічаць і спецыялістам Віцебскай вобласці, узмацніць інтэлектуальную складаючую і пераймаць сусветны вопыт супрацьстаяння знешнім фактарам, задачы на бліжэйшую перспектыву. У нас и отрасли между собой недостаточно взаимодействуют, наука с производством, ну и так далее. Можно добавить серьезно международном сотрудничестве экономическом. Но для того, чтобы все это делать, в первую очередь нужно добавить аналитики, интеллекта. Нам нужно включить наш потенциал человеческий. Поэтому мы должны начать с того, что должны все проанализировать. Что у нас есть, как двигаться, какой мировой опыт, насколько можно его применить у нас, или насколько он неприменим и так далее, но с тем, чтобы выработать свое собственное видение развития. Причем оно должно быть долгосрочным. Вторая цель нашего визита сюда – это ознакомление с инфраструктурой Витебской и Витебской области, изучение на месте тех достижений, которые на сегодняшний день имеются в Витебской области с целью, так скажем, распространения всех этих новшеств на остальные регионы Республики Беларусь. Для Віцебскай вобласці перспектыўнымі накірункамі развіцця могуць стаць нафтахімія, вытворчасць палімерных кампазіцыйных матэрыялаў і гатовых вырабаў з іх, а таксама крэатыўныя тэхналогіі, уязны турызм, нацыянальная кухня, народная творчасць. У ВВП некаторых краін свету іх доля займае да 10%. Для беларускай эканомікі гэта сур'ёзны рэзерв для развіцця. Беларускія прадукты харчавання заваёўваюць рынак Китая. Кантракты на пастаўкі прадукцыі прадпрыемстваў Віцебскага рэгіёну абмеркавалі падчас сустрэчы кітайскіх бізнесменаў з прадстаўнікамі камітэта па сельскай гаспадарцы і харчаванні і канцэрна мяса Малпрам. Гэта ўжо другі візіт дэлегацыі з Паднябеснай на чале з кіраўніком буйной кампаніі Ван Эньпэем, якая зацікаўленая ў рэалізацыі беларускіх харчовых тавараў на кітайскім рынку. Адпаведныя дамоўленасці былі дасягнуты раней. На гэты раз кітайскія партнёры прыехалі ў Віцебск, каб абмеркаваць з беларускімі калегамі тэрміны паставак і пералік прадукцыі, якая будзе адпраўляцца ў Кітай. Белорусская продукция широко рекламуется у нас у Китая. Рекламные ролики запускаются на телебачении, у порте, на вокзале. Что ж тычется реализации, то у городе Ханчжоу мы створили пляцоўку, где демонструются и продаются белорусские продукты. Покуль же это один такі центр. До 2020 года намерены у 20 городах створить каля 2000 таких центров. Мы будем рассматривать какую-то молочную, мясную продукцию тоже для этого рынка. Но основное, конечно, это инвестиции в строительство молочно-товарных ферм, реконструкцию мясопереработки, также строительство и достаточно серьезный проект у нас есть по уткоферме, который тоже требует инвестиций. Ну и, конечно, это свиноводческие комплексы, тоже у нас много проектов на сегодняшний день, которые надо реализовывать. Віцебская вобласць таксама зацікаўлена ў прыцягненні кітайскіх інвестыцый і крэдытных рэсурсаў для будаўніцтва буйных сельскагаспадарчых аб'ектаў і рэканструкцыі перапрацоўчых прадпрыемстваў. Практыку прымянення закона Рэспублікі Беларусь аб падтрымцы малога і сярэдняга бізнесу абмеркавалі ў Віцебску. За круглым сталом сабраліся члены пастаяннай камісіі нацыянальнага сходу Беларусі па эканоміцы, бюджэце, фінансах і бізнесмены. Размова ішла аб тым, як на практыцы рэалізуюцца палажэнні дэкрэта нумар 7 аб развіцці прадпрымальніцтва. Вопрос стоит и социальный, той же занятости. Будет занятость, не будет того, скажем, социального вопроса, будет покупательная способность выше. Скажем, если будут благоприятные условия для открытия и ведения бизнеса, на сегодняшний день у нас хорошие есть о малых городах и в сельской местности, но им мало кто пользуется, потому что, наверное, недостаточно той информации, недостаточно, скажем, какой-то, рекламной такой акции, чтобы, скажем, предприниматель уже пользовался теми льготами. Дэкрэт нумар 7 актывізаваў малы і сярэдні бізнес у рэгіёне. Для прыкладу, калі на 1 студзеня каля 300 чалавек адкрылі сваю справу, то на пачатак ліпеня колькасць новаяўленых прадпрымальнікаў павялічылася ўтрая.
Тым часам прадпрымальнікі з Беларусі, Расіі і Літвы сустрэліся ў Віцебску на міжнародным бізнес-форуме «Інавацыі. Шлях да паспяховай інтэграцыі». Разам з кіраўніцтвам вобласці яны абмеркавалі шляхі супрацоўніцтва па рэалізацыі сумесных праектаў у сферы лагістыкі, будаўніцтва, гандлю, а таксама магчымасці дзяржаўнай фінансавай падтрымкі суб'ектаў прадпрымальніцтва. Большая ими работа проведена на контактно-кооперационной бирже по продвижению проектов именно в агрокомплекс. Это агроэкотуризм, это въездной туризм. У нас еще одно направление – это транспорт и логистика, которое тоже собрало, мы видим, очень большое количество заинтересованных на контактно-кооперационной бирже именно малого бизнеса. Мы очень рады, что вы нас пригласили в Витебск, и мы приехали сюда для того, чтобы научиться. Вот для того мы и приехали. Я думаю, мы можем и в культуре дружить, и в спорте, и других. Мы ждем от Кальварии вариантов, как можно дальше сотрудничать по проектам инновационного характера с использованием поддержки Евросоюза. Все-таки Литва сегодня это устойчивый член Европейского Союза, они активно привлекают еврофонды, и поэтому нам с этой точки зрения интересно. У рамках бізнес-форуму ладзілі кантактна-кааперацыйную біржу, інтэграцыя, партнёрства і інавацыі, круглыя сталы. Прадстаўнікі дзелавых колаў наведалі прадпрыемства рэгіёну, а таксама культурныя пляцоўкі фестывалю мастацтва ў Славянскі базар у Віцебску. Национальный банк готовится на следующей неделе подвести итоги реализации денежно-кредитной политики в первом полугодии. Однако о первых результатах нам уже готова рассказать ведущий экономист дирекции Белинвестбанка по Витебской области Алина Колокольчикова. Первые экономические итоги полугодия выглядят так. ВВП по сравнению с аналогичным периодом прошлого года увеличился на 4,5%, а инфляция упала до нового исторического минимума в 4,1%. Темпы роста потребительских цен в годовом выражении находятся намного ниже 6% уровня, спрогнозированного правительством. Вслед за инфляцией и уменьшением ставки рефинансирования снижаются и ставки по кредитам в белорусских рублях. В июне банки предлагали населению кредиты сроком свыше 1 года в среднем под 11,6% годовых. А вот с депозитами наблюдается обратная ситуация. Ставки по ним растут. И выше они по вкладам, размещаемым на срок более 1 года. В июне проценты по депозитам достигали 11,4% годовых. Ставки растут, и самое время пополнить вклады в белорусских рублях. А сделать это наиболее простым способом предлагает Белинвестбанк. Для пополнения депозита необходима только карта Visa или MasterCard любого банка Республики Беларусь. Остается только зайти в онлайн-сервисы на сайте Белинвестбанка, ввести номер депозитного договора и реквизиты карточки. А теперь о курсах валют. Уходящая неделя принесла белорусскому рублю падение к доллару и евро. Так, американский доллар ежедневно улучшал свои позиции. На торгах в пятницу он подорожал 7-й раз подряд и достиг отметки в 2 рубля ровно. Европейская валюта за неделю также выросла. Наибольший рост произошел на торгах в пятницу. Курс евро на сегодня составил 2 рубля 33 копейки. Для российского рубля неделя оказалась менее результативной. По сравнению с понедельником он потерял 2 копейки и к выходным составил 3 рубля 15 копеек. С вами была Алина Колокольчикова и финансовые новости от Белинвестбанка. До встречи. Спасибо, Алина. Это итоговая информационная программа «7 дней». И мы продолжаем. У вышэйшых навучальных установах прайшлі ўнутраныя уступныя экзамены. Напярэдадні завяршыўся прыём дакументаў на бюджэтныя месцы. Агульныя вынікі гэтага этапу уступнай кампаніі пакуль не падведзеныя. Залічэнне пройдзе да 28 ліпеня. Затым 3 дні адвядуць на дадатковы набор на вакантныя бюджэтныя месцы. Сёлета яго дакладна не будзе ў Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Машэрава. Нашай здымачнай групе расказалі, што дэфіцыту абітурыентаў тут не адчуваюць.
План прыёму на бюджэтныя месцы ў вышэйшыя навучальныя установы ў апошнія гады зніжаецца па ўсёй Беларусі. ВДУ імя Машэрава сёлета плануе набраць на бюджэт 389 чалавек. Гэта крыху менш, чым летась. У топе самых папулярных спецыяльнасцяў правазнаўства, дызайн, IT-тэхналогіі. Другі год запар па выніках субяседавання ва універсітэт залічваюць выпускнікоў профільных педкласаў. Сёлета такіх 17 человек. Сейчас у нас проводятся внутренние вступительные экзамены. Это все специальности заочной формы с сокращенным сроком обучения и специальности дневной формы, на которых нужно сдавать белорусскую либо русскую литературу. Специальность также музыкальное искусство, ритмика, хореография, физическая культура и все специальности художественно-графического факультета. Нечакана вялікі конкурс сёлета на факультэце фізічнай культуры і спорту. На 31 бюджэтнае месца дакументы тут падалі 95 чалавек. Унутраны экзамен для прэтэндэнтаў праходзіць 2 дні і складаецца з некалькіх практыкаванняў. Бег, скачкі ў даўжыню, падцягванне і нават плаванне. За іспытамі назірае медсястра. Усе нарматывы і балы за іх выкананне зацверджаны Міністэрствам адукацыі з дакладнасцю да міліметра і 0,1 долі секунды. Выкладчыкі факультэта фізічнай культуры і спорту наракаюцца на тое, што апошнім часам унутраныя выпрабаванні значна спрошчаныя. Так, бег на 100 метраў быў заменены больш кароткай дыстанцыяй, усяго ў 30. Летась са спісу практыкаванняў увогуле выкраслілі бег на цягавітасць для дзяўчат на 1 кіламетр, для хлопцаў на 1,5. Тым не менш, абітурыенты гэтыя нарматывы надта лёгкімі не называюць. Баксёр Руслан Фомченко другі год запар штурмуе сцены універсітэта. Летась не прайшоў па конкурсе. Испытания не такие легкие, как кажется. Например, прыжок в длину, норматив 2,52, но я не допрыгнул 12 сантиметров на 10 баллов. Руслан – пераможца Олимпийских дзён моладзі Беларусі па боксе, таму паступае па-за конкурсам. Гэта толькі адна з льготных катэгорый абітурыентаў. Победители чемпионатов мира, призеры чемпионата мира Европы идут без экзаменов, они сдают только документы. Призеры чемпионата Республики Беларусь имеют льготу вне конкурса, то есть им нужно сдать на положительные оценки и экзамены, и они поступают. Так. Помимо вне конкурса также идут категории лиц. Это сироты, так, это целевики, имеющие целевое направление от районных отделов народного образования. Кантралюе ход уступнай кампаніі камітэт дзяржкантролю. Тут створана спецыяльная камісія і нават працуе гарачая лінія па ўсіх спрэчных і праблемных пытаннях. На іспытах у кантралёраў свая миссия. Мы смотрим за ходом работы самой приемной комиссии, чтобы было все объективно, открыто, доступно, информационное обеспечение всего происходящего, обоснованность применения тех или иных льгот при поступлении. Параллельно вышэйшыя навучальныя установы працягваюць прыём дакументаў на пазабюджэтныя месцы да 4 жніўня. У каледжах і ліцэях рэгіёну таксама ідзе уступная кампанія. Ольга Шмаргун, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. Прафсаюзы прапануюць паменшыць плату за пражыванне ў інтэрнатах. Пасля таго, як у красавіку рэгіёны адзін за адным увялі ў камунальныя плацяжы пражываючых у інтэрнатах плату за карыстанне жылымі памяшканнямі, рахункі прыкметна пацяжэлі. Прафсаюзы звярнуліся да мясцовых уладаў з прапановай увесці паніжаючы каэфіцыент. Колькі каштуе пакой у інтэрнаце, даведалася Юлія Устінова. Утульны светлы пакой Ніны Кісялёвай як экзатычны востраў у вялікім сямейным інтэрнаце прадпрыемства «Візас». Ніна Нікандраўна адпрацавала на заводзе 34 гады і амаль столькі ж жыве ў інтэрнаце. Разам з сынам займаюць блок, 2 пакоі. Капітальны рамонт зрабілі самі. Плата за пражыванне 115 рублёў, з пенсіі істотна, але ж на дваіх. Ніна Нікандраўна не скардзіцца. Большое спасибо заводу, что продлил договор найма на 5 лет, так как я являюсь ветераном, имею награды. Конечно, с пенсии трудновато платить, но я не жалуюсь. Это всем так. Как есть, так и есть. Суседні блок займае сям'я Ольгі Максімавай. Плата за інтэрнат складае 6-ю частку ад доходу сям'і, кажа Ольга. На данный момент мы с мужем не можем приобрести собственное жилье, и для нас проживать в общежитии намного дешевле, чем снимать или арендовать жилье. Конечно, хотелось бы поменьше квартплату. Ну, если бы оплата была меньше, у нас бы, наверное, было больше шансов подсобирать на квартиру. Прафсаюзы правялі моніторынг, як увядзенне платы за карыстанне жылымі памяшканнямі ударыла па кішэні тых, хто пражывае ў інтэрнатах. Падлічылі, у некаторых выпадках плата за інтэрнат складае до 30% от доходу. Для пенсионера этот уже показатель составляет 17%.
это, конечно, уже накладно. А для одиноких мам здесь действительно вообще нужно в срочном порядке вносить корректировку. При пособии 312 рублей уходит на содержание своего жилья в общежитии порядком 25%. Некаторыя прадпрыемствы, на балансе якіх ёсць інтэрнаты і якія маюць прыбытак, пайшлі насустрач сваім супрацоўнікам і кошт арэнднай платы ўзялі на сябе. Так зрабілі «Монолит», «Витебские диваны» и «Стяг индустриализации». Мы всегда старались поддержать работников нашего предприятия. И при принятии коллективного договора с 1 июня мы совместно с профсоюзным комитетом договорились и внесли в него норму, по которым при ходатайстве цехового комитета и профсоюзного комитета работникам, которые этого действительно заслуживают, мы стоимость арендной платы фабрика взяла на себя и компенсирует. Жыхары інтэрнатаў, якія з красавіка сталі плаціць больш, пасля такога рашэння уздыхнулі з палёгкай. С апреля у нас возросла арендная плата за общежитие, поэтому она была, у нас была очень значительная сумма. Сейчас, 1 июня, директор данного предприятия вместе с профсоюзным комитетом решили взять все в свои руки и на свои плечи. И сейчас, с 1 июня, у нас намного снизилась плата за общежитие. Федерация профсоюзаў Беларусі прапануе прыняць цэнтралізаваныя рашэнні аб зніжэнні платы за інтэрнат для некаторых катэгорый грамадзян або прымяненні адраснай матэрыяльнай дапамогі. Зараз абласныя ўлады абмяркоўваюць магчымасць увядзення паніжальных каэфіцыентаў аплаты пражывання ў інтэрнатах, улічваючы фінансавыя магчымасці прадпрыемстваў, на балансе якіх знаходзяцца інтэрнаты. Юлія Устінова, Ян Пчэльнікаў, навіны, Віцебск. Віцебск развітаўся з 27-м міжнародным фестывалем мастацтва ў «Славянскі базар». Цырымонія афіцыйнага закрыцця скончылася маштабным гала-канцэртам. Галоўнай падзеяй стала ўзнагароджванне лаўрэатаў міжнароднага конкурсу выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2018». Пасля чаго на сцэну летняга амфітэатра выходзілі зоркі эстрады з Беларусі, Расіі, Украіны і далёкага замежжа. Віктор Праліч прысутнічаў на цырымоніі закрыцця. Церемония закрытия международного фестивалю мастацтва ў «Славянскі базар» стала кульминацией действа, якое доўжылася ў рэжыме нон-стоп амаль тыдзень. Арганізатары атрымалі заслужаныя падзякі, а галоўныя героі, маладыя выканаўцы, удзельнікі конкурсу атрымалі ўзнагароды. До 5 утра были дискуссии, баталии, крики, эмоции, поверьте мне, да, но вот настолько сложное было решение. По выніках двухдзён на перамогу прэтэндавалі удзельнікі з Румыніі і Казахстана, якія набралі по 156 балаў. Аднак па палажэнні конкурсу старшыня журы мог аддаць свой дадатковы голас за таго ці іншага удзельніка. У выніку Александр Морозов, які ўзначальваў журы, перавагу аддаў Марчелу Рошке. Уладальнік гран-пры атрымаў $20 000 і спецыяльную ўзнагароду «Золотая лира». Я очень благодарен каждому из вас. Я хочу сказать спасибо жюри за это решение. Я счастлив. Первая премия досталась Амре, молодому артисту с Казахстана. Другая премия отправилась в Украину со спевачкой Милой Митич. Третью премию поделили помеж собой наш представник Яуген Курчич и полячка Сильвия. Всегда приятно получать призы, когда тебя отмечают, но для меня это толчок вперед, идти дальше, двигаться. Я уверен, что у нас дальше все получится, мы будем работать, представлять новые песни. Я уверен, что мы снова вернемся в Витебск. Эмоцыйная атмасфера пасля ўзнагароджвання панавала не толькі за кулісамі, але ў зале летняга амфітэатра. На сцэне галоўнай пляцоўкі фестывалю сваімі прэм'ерамі і хітамі радавалі легенды шоу-бізнесу і зоркі пакалення Z. Але ўсіх іх аб'яднаў адзін хэштэг – Ліпень, Віцебск, Славянскі базар. Міжнародны фестываль мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску перагарнуў сваю 27-ю старонку. Для кожнага з удзельнікаў гасцей форуму базар быў сваім. Эмоцыі, ўражанні, перамогі. І хоць развітанне з фестывалем праходзіць з усмешкай і авацыямі, усё ж такі ноткі суму прысутнічаюць. Але ўжо роўна праз год Славянскі базар стане важкай нагодай вярнуцца ў горад над Звіной. Славянский базар всегда остается таким местом встречи, музыки, людей разных национальностей. И что бы ни происходило, Славянский базар – это такой отдельный остров, где всегда царит музыка и мир. В добрый путь, Славянский базар, в добрый путь, фестиваль
До новых встреч, не прощаемся. Мы говорим до свидания. До новых встреч. Славянский базар. Віктор Праліч, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск. Ніводны з гасцей фестывальнага Віцебска не застаўся без сувеніра на памяць, набытага ў горадзе майстроў ці карціны з віцебскага вернісажу. Пра шэдэўры дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і захавальнікаў традыцый народнай творчасці на славянскім базары ў Віцебску. Маляўнічая вышыванка, рознакаляровы посуд, карціны, шэдэўры, незвычайныя ўпрыгожанні і цуда-абярэгі. Дух творчасці і фантазіі зноў апанаваў віцебскія вуліцы і пляцоўкі. Сваё рамяство прадставілі народныя умельцы з розных куткоў Беларусі і блізкага замежжа. Я выбрала такі кірунак на основе нашей традиции, на основе традиционных наших орнаментов, традиционных технологий, вырабатывать некие больше сучасные рэчы. Ці то интерьерные, ці то сувенирные. Пакруціць у руках матрошку, прымерыць вышыванку і нават даведацца пра магічную сілу прыроды. У горадзе майстроў не бывае сумна. Каждый элемент здесь присутствующий от чего-то оберегает. Раньше люди в старые далекие времена все вот эти элементы ложили в полотняную тряпочку и ложили за образа. Так вот здесь кукуруза – это знак детского здоровья, гарбуза – это знак плодородия, бобовая – это знак достатка, орех – это знак крепкого здоровья, хлеб, чтобы всегда был у вас на столе, деньги, чтобы в доме водились. Вот такие незвычайные сувениры привезли нам майстры з Украины. Нават цяжка уявіць, што гэта бутэлька, правда, расплюшчаная. І тут выкарыстоўваюцца выключна прыродныя матэрыялы – лён і дрэва. Чым не ўпрыгожанне для нашага інтэр'ера. Да ідзеек не на славянскім базары можна пабачыць работы, напісаныя натуральнымі раслінамі. Мінчанка Тацяна ў свой час захапілася японскім ушубанай і ўжо другі год запар радуе гасцей фестывалю сваімі незвычайнымі упрыгожаннямі. Все этапы я делаю своими руками. От сбора растений, потом очень много методов их засушки. Вот. Тут много секретов, много нюансов. И потом рождаются композиции. Трапіць у горад майстроў і не набыць сувенір на памяць проста немагчыма. Як і немагчыма застацца абыякавым да ўсяго, што прапаноўваюць мастакі і народныя умельцы. Радуемся, потому что люди, которые приходят, уходят с очень большими эмоциями. Для двух племянниц купили заколочки, для себя декоративную тарелочку. Ну, для мужа сувенирчик, машину, подковку на счастье. Очень много поделок красивых, интересных. Видно, что у нас люди очень талантливые. Это все так шикарно используется, каждый может посмотреть, удивиться, покрасоваться. Толькі станоўчыя эмоцыі, самыя яркія ўражанні. У горадзе майстроў незалежна ад надвор'я, заўсёды светла і утульна. Тут пануе неверагодная атмасфера, у якой можна проста адпачыць душой. Інна Кіріенкова, Ян Пчэльнікаў, Навіны Віцебск. Турнір народных танцаў зноў парадаваў удзельнікаў і гасцей славянскага базара ў Віцебску. Некалькі дзесяткаў танцавальных пар з розных куткоў вобласці прадставілі мясцовыя асаблівасці падыспані і кадрылі. Для удзельнікаў не было ўзроставых абмежаванняў. Галоўнае паказаць спецыфіку і адметнасці бытавых парных танцаў. Сведкай яскравага відовішча была і наш карэспандэнт Інна Кіріенкова. Бадай нішто так не падбадзёрвае, як вясёлая народная музыка. Пляцоўка на плошчы Свабоды ператварылася ў танцавальны памост. Адразу ў скокі кінуліся дзясяткі пар. Кожнае выступленне ацэньвае журы. Это уже 5-й конкурс бытовых танцев. И, как завжди, он проводится у 3 узростовых категорий, кожна з якой необходимо станчить по 8 танцев. Головная задача – передать настрой и атмосферу танца, а так само показать специфику виконания танца, як его выконывали наши продки. Падыспань, барыня, жабка, кадрылі – усе конкурсныя танцы спрадвечна беларускія, аднак у кожным рэгіёне іх выконваюць па-свойму. Не абавязкова, каб былі пастаўлены нейкія рухі. Гэта танцы ў народзе, бытавыя танцы. Як яны танцаваліся, людзі пасядзелі, дзе-то пагулялі, пайшлі танчыць. Вось гэта галоўнае. Для канкурсантаў скокі пад гарачым ліпеньскім сонцам няпростае выпрабаванне. Асабліва, калі гэтае выступленне ўпершыню. Справіцца з хваляваннем было няпроста. Ну, я с детства танцую народные танцы, поэтому у меня других вариантов никогда не было. То же самое с детства. Это весело, задорно, находишь кучу друзей. Мы не ожидали, что нам оценки такие поставят. Ну, поэтому да, довольны. Первый раз причем участвуем, поэтому да, довольны. А вось для гасцей форуму, асабліва замежных, падобнае дзейства сапраўдная экзотыка. Яны з задавальненнем фатаграфаваліся з самадзейнымі артыстамі і ледзьве маглі ўстаяць на месцы.
Мы гости вашего города Витебска из Эстонии. Мы города просто Тарту. отдыхаем у вас и наслаждаемся вашим творчеством. И сами поют тоже народные белорусские песни в Эстонии. Очень трогательно, знаете, когда вот молодые люди, которым по 18, танцуют такие танцы, которых мы не знаем, к сожалению. Очень жаль, что мы их не знали. І пакуль прафесійнае журы падлічвала балы кожнай пары, гараджане і госці фестывалю атрымлівалі асалоду і задавальненне, бо не так часта можна назіраць за падобным відовішчам, калі на адной пляцоўцы танчаць каля сотні пар розных узростаў. Інна Кіріенкова, Леонид Табола, Навіны Віцебск. Славянскі базар у Віцебску – візітная картка Беларусі. За 27 гадоў свята мастацтва стала добрай традыцыяй, якая штогод збірае на віцебскай сцэне вядомых музыкантаў і выканаўцаў і тысячы гасцей на маляўнічых вуліцах горада. Фестывальныя імгненні у матэрыяле Юліі Устінавай. Пазыўныя фестывалю «Славянскі базар» у Віцебска адгучалі. 27-й міжнародны форум мастацтваў завершаны. Хаця наперадзе яшчэ некалькі канцэртаў і вуліцы горада не пустуюць. Людзі набываюць сувеніры і робяць фота на памяць з фестывальнага Віцебска. Славянскі базар у Віцебску онлайн і па тэлебачанні. Прамыя трансляцыі, конкурсныя і сольныя канцэрты, 30-годдзе галоўнай фестывальнай пляцоўкі летняга амфітэатра, бенефісы, прэзентацыі, прэс-канферэнцыі, зорнай гадзіны. Такое большое количество проектов, которые мы заявили в этом году, в принципе, несмотря на сложный выбор со стороны зрителя, они прошли все успешно. И приятно, что проекты были успешными не только на главной площадке, но и на всех остальных площадках фестивальных. На каждой площадке были проекты полностью аншлаговые, да, были проекты, которые пользовались огромной популярностью среди зрителя. Больш за 150 культурных мерапрыемстваў і некалькі тысяч гостей. Фестывалили амаль круглосуточно усе городские культурные пляцоўки. В первую очередь, по сравнению Москвы, что интересно, что здесь есть жизнь после 23 часов, что здесь есть маршрутки, есть летние кафе, рынки, палатки, что этот город не превратили в унылое европейское нечто. Мы из Петербурга. Вот. Я родилась поблизости Витебской в Орше. И я знаю, что такое Славянский базар. Я знаю, как это здорово и красочно. И вот мужу привезла показывать. Я первый раз. Как впечатление ваше? Прекрасно, прекрасно. Город мастеров большой, много людей. Все, в принципе, такие доброжелательные, с улыбками. С Калуги. Что вы хотите увидеть здесь в фестивале? Хотим увидеть по максимуму, что можем увидеть проездом. Собор смотрели, улочки, очень красивый город. Жалеем, что не остановились подольше. Я из Одессы. Каждый год почти к вам приезжаю на шансон. Чисто на шансон. Мне очень нравится, как поставили на все, как у вас гостеприимный народ какой. Здзіўляе і ставіць рэкорды фэст вулічнага мастацтва на 7 вятрах. У цэнтры горада разгортваюцца тэматычныя тэатралізаваныя пляцоўкі гарадоў і раёнаў рэспублікі, майстроў народнай творчасці, тысячамі жыхароў напаўняецца горад майстроў. У гэтыя ліпеньскія дні мастацтва выходзіць за межы на віцебскія вуліцы. Витебск озвучен и знаменит теперь в мировом искусстве, и мы, конечно, этим гордимся очень. И мы хотим, конечно, воспевать этот город, я воспеваю его в своих работах. Новые эмоции, столько людей, все улыбаются, все счастливые. Ну и мы, как художники, тоже привносим какую-то изюминку. Настроение замечательное. Честно говоря, признаться, я здесь впервые за 10 лет. Вот, очень много пропустила, но мне очень нравится. Замечательно. Некалькі фестывальных дзён Віцебск дыхаў і рухаўся пад акампанемент фестывальных рытмаў. Юлія Устінова, Леонид Табола, Александр Прыстаўка, Навіна, Віцебск. Пра тое, якім атрымаўся 27-й форум мастацтваў у горадзе над Дзвіной, будуць гаварыць яшчэ доўга. Вынікі фестывалю падводзяць і ў сацыяльных сетках. Інстаграмы жыхароў і гасцей святочнага Віцебска зіхацяць самымі разнастайнымі фота. Ад селфі з зоркамі да панарам фестывальнага горада. Хіт-парад самых цікавых здымкаў у Артура Смалякова. 17 пляцовак, 18 канцэртаў у летнім амфітэатры, удзельнікі форуму з 41 краіны. 27-й фестываль мастацтваў запомніцца надоўга. Уражаннямі са славянскага базару віцябляне дзеляцца ў інстаграме. Відэа з канцэртаў, здымкі святочнага горада і нават фота з волатамі, якія прыехалі на славянку з казахскіх стэпаў. Белоснежка в стране великанов. Славянский базар не перестает удивлять. Эмоцыямі і ўражаннямі ад фестывалю гатова падзяліцца кожная зорка. Тэлевядучы і спартыўны каментатар Дмітрый Губерній у сваім інстаграме напісаў:
Вот уже 10 лет я регулярно приезжаю на славянский базар в любимый Витебск, любимую Беларусь. Замечательные люди, прекрасная страна. Рады сустрэчы з віцебскім гледачом і спявак Мікіта Аляксеев. Витебск, спасибо. Сегодня я был по-настоящему счастлив. А Руслан Аляхно ў сваім інстаграме нават запусціў сапраўднае рэаліці-шоу пра знаходжанне ў фестывальным Витебску. Сейчас мы начинаем экскурсию в музей Марка Шагала. Это дом, который он купил, в котором, насколько я знаю, он даже здесь жил, да? Какое-то время. Связь прошлого детства и юности. А познакомимся, вот это вот наш экскурсовод Анжела. Падчас канцэрту ў амфітэатры свабодных месцаў не было. Са знакамітымі хітамі на сцэну выходзілі сусветныя зоркі і прымушалі залу губляць розум ад захаплення. Я стояла 2 часа возле гостиницы, чтобы увидеть талантливого певца Никиту Алексеева. Очень нравятся его песни. Сольны канцэрт на славянскім базары даў бос лейбла Black Star Тимати. Нягледзячы на позні пачатак шоу, у зале аншлаг. Витебск чытаў рэп і танчыў да світання. Багажнике прохладно, прошу меня простить. Чинит экран, тебя это причина веская. Слышь! Никогда не думала, что мне в ленте появится Тимати. Но вот, концерт был сумасшедший. Тимати зажег по полной. Могу на 1000% сказать, что время потрачено не зря. Спасибо большое тебе и твоей потрясной команде. Безумно понравился концерт, просто непередаваемые эмоции. Не обращайте внимания на то, как я пою на заднем фоне. Мне было очень весело. Аншлаги падчас славянскага базару збіралі не толькі канцэрты, а і гарадскія вуліцы. Арт-парад субкультур, касцюміраванае шэсце казачных герояў, танцы і музыка пад адкрытым небам і фота з любімымі выканаўцамі. Гэты фэст зрабіў віцяблян шчаслівымі. Славянский базар был шикарен. Много талантливых артистов. Поездка нереально крутая. Атмосфера просто зашкаливает. Выступление молодых артистов под живой оркестр – вот где поистине удовольствие для души. Даже не думала, что будет так круто. Сколько эмоций я получила, сколько позитива и энергии. Родной Витебск показал свою красоту и в который раз доказал, что он по праву самый красивый и фестивальный. Обожаю наш фестиваль. Это своего рода пробуждение. Весь город гудит от огромного количества гостей, артистов, звезд. Это круговорот концертов, спектаклей, уличных выступлений. Круговорот, в который попадает каждый. Канцэрт закрыццё славянскага базару стаў фінальнай кропкай 27-га фестывалю мастацтваў. Да сустрэчы 28-й фэст. Артур Смоляков, Анастасія Кондратенко. Навіны Витебск. За бяспекай на вуліцах Віцебска падчас міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску адказваў у тым ліку і мотапатруль мінскага спецпадраздзялення. Мабільнасць, хуткасць і аператыўнасць у нестандартных дарожных сітуацыях у гэтым перавага інспектараў на байках. У першую чаргу яны звярталі ўвагу на ўладальнікаў двухколага транспарту, аднак за дарожнай абстаноўкай у цэлым таксама назіралі. Патруль перамяшчаўся на матацыклах, у тым ліку легендарнай маркі Харлі Дэвідсан. Вага такого транспорту 420 килограммов, магутность руховика 160 конских сил. Это подразделение еще само очень молодое, скажем так. Вообще я езжу очень давно на мотоцикле, езжу я с 18 лет. Вот. А как только было сформировано это подразделение, так сразу же я в него и вступил, скажем так. Первоначально у нас были старые BMW 750, в данный момент у нас 850 BMW GUCI 2017 года, так называемый F850. Также имеется Yamaha Fuji 2006 года, 1300 объемом, ну и непосредственно вот Harley Davidson. Основная задача является, которая стоит перед мотоподразделением нашего батальона, это пресечение, предостережение водителей мототранспорта не нарушать нормы, стандарты, правил дорожного движения.
Работа сталічнага мотапатруля на вуліцах фестывальнага Віцебска прынесла станоўчы вынік. Колькасць аварый у гэты перыяд знізілася ў разы. Не выключана таксама, што сама атмасфера форуму мастацтваў вымушала вадзіцеляў быць больш культурнымі і ветлівымі на дарозе. Праўда, без парушэнняў правілаў дарожнага руху на вуліцах фестывальнага горада не абышлося. За 10 дзён у Віцебску затрыманы 40 нецвярозых вадзіцеляў і 70 чалавек, якія селі за руль без правоў. Гэта самыя сур'ёзныя правапарушэнні, з якімі праваахоўнікам давялося разбірацца падчас славянскага базару ў Віцебску. Міліцыя падвяла свае вынікі міжнароднага форуму мастацтваў. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Крымінагенная сітуацыя ў горадзе на працягу апошніх 10 дзён была пад кантролем. Грамадскі парадак на фестывальных вуліцах штодзень ахоўвалі больш за 1300 супрацоўнікаў. Гэта ўвесь асабісты састаў віцебскага гарнізона, а таксама іх калегі з іншых абласцей Беларусі. Аператыўная зводка абышлася без цяжкіх і асабліва цяжкіх злачынстваў. Хочу сказать, что сотрудники органов внутренних дел, несмотря на ту огромную физическую нагрузку, на те погодные условия, которые были, мы с вами прекрасно их видели, они с честью выполнили свой долг, свои должностные обязанности и обеспечили охрану общественного порядка при проведении праздничных мероприятий. Были, конечно, люди, которые немножко не рассчитали сил, выпили лишнего спиртного. Мы старались к таким людям относиться лояльно, там, где была возможность помочь доехать до дома, найти гостиницу. Это все, конечно, помощь оказывалась. Падчас фестывалю ў Віцебску па гарачых слядах раскрытыя 3 крадзяжы, прычым адзін з іх у горадзе майстроў. Здабычай зламысніка сталі вырабы ручной работы з каштоўных металлаў. Аднак прайсці праз фестывальны кардон аматару мастацтва не ўдалося. Под утро, часа 4-4:15, увидели подозрительного человека. Мужчина шел, у которого быстрым шагом шел, и что-то с одеждой у него немножко выпирало. Но мы обратили на него внимание, подошли, представились, попросили документы, удостоверяющие его личность. С собой у него не было. И увидели, что начал доставать коробку с ювелирными, не ювелирными, а изделиями ручной работы. За добрасумленную службу на фестывале мастацтва у лепшых праваахоўнікаў адзначылі граматамі і падзякамі. Іх уручылі на галоўнай канцэртнай пляцоўцы форуму ў летнім амфітэатры. Дарэчы, паралельна са службай праваахоўнікі паспявалі краем вока глянуць на фестывальныя праекты. Тыя, хто ўпершыню на славянскім базары ў Віцебску, засталіся ўражанымі. Приходилось посещать мероприятия, было время сходить, посетить. Эмоции, конечно, зашкаливали, было очень, скажем так, приятно. Тым часам па сацыяльных сетках разляцелася відэа падзення інспектараў сталічнага мотабатальёна. Кадры, знятыя на мабільны тэлефон падчас рэпетыцыі паказальных выступленняў на плошчы Перамогі. Супрацоўнікі мотабатальёна не пацярпелі. А вось іх выступленне ў цэнтры горада прыйшлося адмяніць з-за моцнага дажджу. Акцыя за бяспеку разам засталася без відовішчнага фіналу. Тым не менш сабрала аншлаг не меншы, чым у эстрадных зорак. Вольга Шмаргун, Сергей Котаў, навіны Віцебск. У новым жылым мікрараёне Білева Віцебска адкрылася першая кніжная крама. Тут прадстаўлены ўвесь асартымент кніжнай прадукцыі. Мастацкая, вучэбная, даведачная, дзіцячая літаратура і канцтавары. У цырымоніі адкрыцця прыняў удзел намеснік міністра інфармацыі Ігар Бузоўскі. Першаму пакупніку ён урачыста ўручыў кнігу Янкі Купалы «А хто там ідзе» на мовах свету, якая сёлета атрымала гран-пры міжнароднага конкурсу. Мастацтва кнігі дзяржаў удзельніц СНД. По площади это 4-й магазин в городе Витебске. И хочется отметить, что он первый за 35 лет в системе Белкниги, который открыт именно в городе Витебске. За последний год мы открыли магазин, новый торговый объект в городе Орше, 1000 книг. И в микрорайоне Билево, который у нас развивающий, надо развивать социальную сферу данного микрорайона. Ориентируемся на детей в первую очередь. Кроме книг будет представлена развивающие игры, пазлы и детская литература в полном объеме. И Министерство информации, и Республика Беларусь, не глядя на домыслы о том, что она отживает, книга, не глядя на то, что сегодня очень много звучит мысли о том, что, наверное, это уже прошлый век. Нет, это в том числе и наше будущее, которое необходимо показывать молодому поколению как новые вехи в развитии, в силу того, что это и духовность, и нравственность, и то, к чему необходимо стремиться.
Падчас адкрыцця крамы намеснік міністра інфармацыі таксама акцэнтаваў увагу на важнасці падзеі для жыхароў маладога мікрараёна Білева. 9-й у Віцебску і 108-й аб'ект сеткі Белкніга ў Беларусі адкрыўся па адрасе Маскоўскі праспект, дом 105. Гала-канцэртам лаўрэатаў і ўзнагароджаннем пераможцаў завяршыўся міжнародны фестываль-конкурс дзіцячай і моладзевай творчасці «Вясёлка над Віцебскам». Сёлета ён праводзіўся ў 9-й раз у рамках славянскага базару і сабраў больш за 1200 удзельнікаў з 5 краін. На працягу некалькіх дзён канкурсанты з Беларусі, Расіі, Літвы, Латвіі і Кітая дэманстравалі свае таленты на канцэртных пляцоўках фестывальнага Віцебска. Конкурс праводзіўся ў розных накірунках творчасці – вакальна-харавым, фальклорным, харэаграфічным, тэатральным, інструментальным, выяўленчым і дэкаратыўна-прыкладным. Сёлета ўпершыню да юных канкурсантаў далучыліся і дарослыя. Фальклорныя калектывы з Латвіі дапоўнілі выступленні юных талентаў. Мы впервые в Витебске. Для нас город этот просто потрясающий. Он очень чистый. И мы в восторге на самом деле от всех достопримечательностей, которые мы увидели. Что сказать насчет конкурса? Конкурс для нас был просто, даже слов не подобрать, просто идеальный, так как все перед тем, как выступать, волновались. Позже мы увидели сцену и поняли, что это просто потрясающе. И для наших белорусских коллективов, которые уже не первый год принимают участие, каждый раз очень интересно познакомиться с новыми участниками, которые показывают свое мастерство. Ведь это своеобразный обмен опытом работы, да, это взаимодействие руководителей коллективов, это творческие связи, творческие встречи, ну и укрепление сотрудничества и связи через культуру и творчество. Это, наверное, самое главное. Усе канкурсанты былі адзначаны ўзнагародамі і прызамі. Спецыяльныя падарункі пераможцам падрыхтавалі Беларускі фонд міру і прадстаўніцтва супрацоўніцтва ў Рэспубліцы Беларусь. Больш за 3000 удзельнікаў сабраў славянскі забег 2018 у Віцебску. На старт выйшлі прафесійныя спартсмены-аматары здаровага ладу жыцця, ветэраны спорту і людзі з інваліднасцю. У атмасферу спартыўнай барацьбы акунулася і наша здымачная група. На мінулым базары удзельнікаў славянскага забегу ваўсю паліваў дождж, а сёлета тысячы бегуноў сагравала ласкавае сонца. Але для заўзятараў бегу надвор'е вялікай ролі не іграе. Здароваму азарту гэтых людзей можна толькі пазайздросціць. Стар спаборніцтвам даў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў, які заўсёды падтрымлівае масавыя спартыўныя мерапрыемствы. Профессиональный спорт – это единицы. Для них нужно создавать серьезные условия. Это стоит больших денег. А вот массовый спорт, оздоровление нашего народа больших денег не стоит. Нужна сила воли, мужество, уверенность в себе, в своих силах и желание. Вот когда видишь более 3000 участников, понимаешь, что все-таки действительно сегодня мода на спорт имеет место. И тот факт, что каждый год более 1000 человек увеличивается в данном забеге, это о многом говорит. На некалькі гадзін дарожныя магістралі абласнога цэнтра ператварыліся ў бегавую дарожку. Відовішча і сапраўды ўражвала. Упершыню ў праграме забегу быў заяўлены паўмарафон, якога так не хапала мясцовым аматарам бегу. Многія спартсмены і аматары вырашылі паспрабаваць свае сілы на гэтай дыстанцыі. Это уже 4-й. Минск был, Гродно, Брест. Вот в родном Витебске наконец-то сделали дистанцию полумарафонскую. Хочется в родном городе показать лучший для себя результат. Очень достойное и хорошее мероприятие. Ну и мы всегда за здоровый и активный образ жизни, и надо личным примером показывать, что это здорово, полезно, весело. Славянскі забег вельмі дэмакратычны старт. Кожны можа выбраць для сябе дыстанцыю на свой густ. Самыя маленькія спартсмены беглі 300 метраў. Хто не ўдзельнічаў у паўмарафоне, выбралі забегі на 3 і 10 кіламетраў. Чэмпіёнам на дыстанцыі 3000 метраў стаў выхаванец Віцебскага вучылішча Алімпійскага рэзерву Андрей Старыченко. Я не верил, что у меня получится, но, как оказалось, хорошо. Я думал, будет дождь, и тогда бы бежалось гораздо легче. А так как, вот такая солнечная погода, то было немножечко, чуть-чуть тяжело, чуть-чуть. Славянскі забег становіцца фестывальным брэндам. Сёлета колькасць удзельнікаў склала больш за 3000 чалавек. Леташні рэкорд быў пабіты ўдвая. А ў наступным годзе арганізатары плануюць вывесці на старт 5000 бегуноў. Будзем спадзявацца, што гэта ў іх атрымаецца. Віктор Праліч, Сергей Місурагін і Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск.
Кубковый футбольный матч Витебск-Орша, чемпионат краины по триатлоне, республиканская спартакіяда работников физической культуры, спорту и туризму и першинство в области по веславанню на байдарках и каноэ. Со спортивной афишей наступного тыдня нас познакомить Артур Смоляков. Нягледзячы на тое, што матч 17-го тура чэмпіянату Рэспублікі Беларусь па футболе паміж Шахцёрам і Віцебскам перанеслі на больш позні тэрмін, адпачынак бела-сінія вырашылі не браць і згуляюць кубкавае дэрбі. Выязны матч з Оршай ФК Віцебск правядзе ў аўторак, 24 ліпеня, пачатак сустрэчы ў 17:30. 1/16 фіналу Кубка Беларусі по футболе не адзіная радасць для віцебскіх аматараў спорту ў бліжэйшыя дні. З 27 по 29 ліпеня каманда Віцебскай вобласці прыме ўдзел у чэмпіянаце Беларусі па трыятлоне, які пройдзе ў Мінску. А з 26 по 28 ў Лепельскім раёне стартуе першынство вобласці па веславанні на байдарках і каноэ. У гэтым жа відзе спорту за гонар краіны ў балгарскім Лоўдзеве будзе змагацца і аршанец Максім Хуцкі. Першинство свету тут будзе праходзіць з 24 по 30 ліпеня. Спартыўны тыдзень працягнецца рэспубліканскай спартакіядай работнікаў фізічнай культуры, спорту і турызму. Яна ладзіцца ў Магілёўскай вобласці з 27 по 29 ліпеня. Каля 20 каманд з усёй рэспублікі будуць выяўляць мацнейшых у настольным тэнісе, пляжным валейболе, міні-футболе, дарце, шахматах і стральбе з пнеўматычнай вінтоўкі. Гэтыя спаборніцтвы праводзяцца ў 4-й раз і летась перамогу на іх святкавалі менавіта віцябляне. У барацьбу за ўзнагароды уступяць і віцебскія прадстаўнікі веласіпеднага спорту. Уладзіслаў Кібісаў і Александр Кіпцікаў паспрабуюць свае сілы ў міжнароднай велагонцы Нёман 2018. З 25 по 29 ліпеня яны будуць пераадольваць сотні кіламетраў па маршруце Гродна-Беласток. Ну а заўзятарам футбольнага клуба «Віцебск», якія сумуюць без хатніх матчаў любімай каманды, прапаную наведаць незвычайную выставу, якая адкрылася ў пасёлку Октябрьскі Віцебскага раёна. За 6 гадоў балельшчыца сабрала больш за 500 экспанатаў, прысвечаных гульні нумар 1. Анастасія Пішчулава з Віцебска захапілася футболам у 2012-м падчас чэмпіянату Еўропы, які выйграла зборная Іспаніі. З таго часу яна адданая балельшчыца чырвонай фурыі і мадрыдскага Рэала, а яшчэ ўладальніца самай вялікай у горадзе калекцыі, прысвечанай гульні нумар 1. Сваё багацце, больш за 500 экспанатаў, дзяўчына дэманструе ў Віцебскім раённым гісторыка-краязнаўчым музеі. За 6 гадоў яна наведала больш за 20 краін свету і з кожнай прывезла футбольные сувениры. Стараюсь в каждой стране посетить стадион, хотя бы один, посмотреть на него и, конечно, хоть что-нибудь маленькое оттуда приобрести. Вообще, самая первая моя футболка – это был подарок. Мой дядя знал о том, что я вот болею за Реал Мадрид, и он мне купил эту футболку. И так все началось. Поэтому подарков здесь много. Много также футболок, которые были выиграны мной. И вот с открытия этой выставки пришел человек на выставку и подарил мне, вот он привез брелки, когда был чемпионат мира в Германии, вот он передал для моей выставки. Новыя экспанаты ў гэтай калекцыі з'яўляюцца кожны тыдзень. Рауль, Зідан, Андрэй Шаўчэнка, адных толькі футболак з прозвішчамі знакамітых гульцоў у віцебскай балельшчыцы больш за 150. Пра самыя каштоўныя можа гаварыць доўга. Одни из самых ценных футболок в моей коллекции представлены в английской премьер-лиге и шотландской лиге. Это футболки с автографами игроков. Вот эта футболка была найдена в секонд-хенде. Здесь автограф Алана Ширера, который является лучшим бомбардиром премьер-лиги. Ганарыцца Анастасія не толькі футболкамі з аўтографамі зорак. У калекцыі ёсць і іншыя, не менш каштоўныя экспанаты. Писала письма футболистам, рисовала их портреты и просила в подарок прислать мне автограф, так как говорила о том, что собираю свою коллекцию. И мне ответил вратарь сборной Швейцарии Ян Зомер. Он мне прислал открытку со своим автографом, сам написал мне письмо. Асобная частка выставы прысвечана чэмпіянату свету ў Расіі. У калекцыі квіткі з матчаў, пашпарт балельшчыка і нават сімвал мундыяля воўк забівака. Спыняцца на дасягнутым уладальніца калекцыі не збіраецца. У бліжэйшы час плануе папоўніць экспазіцыю футболкай Гуці і спадзяецца на тое, што ўбачыць вынікі яе старанняў падчас працы выставы змогуць як мага больш неабыякавых да футбола віцяблян. К сожалению, так получилось, что музей находится за городом. Поэтому небольшая проблема с тем, чтобы сюда
прям много людей приходило. Вот. Но приходят в основном дети, которые интересуются футболом. Есть спортивные лагеря, которые специально сюда отправляются. Также вот просто люди звонят из города, говорят, можно мы приедем. На матче в Витебска мы раздавали буклеты, так что надеемся, может быть, чуть побольше людей придет на выставку. Анастасія Пішчулава заўзее не толькі за каралеўскі клуб з Іспаніі, а і за родную каманду з берагоў Двіны. Матчы ФК «Витебск» на ЦСКА дзяўчына не прапускае. Праўда, абзавесціся гульнявой формай землякоў пакуль не атрымалася. Выправіць гэты недахоп і набыць памяшканне для пастаяннай экспазіцыі ўласнай калекцыі для балельшчыцы сёння задача нумар 1. Артур Смалякоў, Ян Пчэльнікаў, навіны, Витебскі раён. Цяпер віцяблянка Анастасія Пішчулава зможа з лёгкасцю атрымаць не менш каштоўны экспанат у сваю калекцыю з рук легендарнага футбаліста Дыего Марадоны. На гэтым тыдні яго сустракалі ў Брэсце. Візіт сусветнай знакамітасці настолькі ўразіў беларусаў, што жыхарка віцебскага мікрараёна Білева назвала ў гонар чэмпіёна свету крата альбіноса, якога знайшла на сваім прысядзібным участку. Жывёліні з незвычайнай белай афарбоўкай гаспадыня сядзібы здзівілася, але сустрэла гасцінна, накарміла дажджавымі чарвякамі. І хоць такія краты становяцца жаданым экспанатам калекцыянераў, віцяблянка збіраецца новага знаёмага выпусціць на волю. Віктор Праліч таксама пасябраваў з альбіносам. У віцяблянкі Юліі з сябрамі ў сацыяльных сетках зараз толькі і размоў, што пра сваю незвычайную знаходку. Фотаздымак і відэа з кратом альбіносам ужо збірае лайкі і каментарыі ўражаных. А сын нават прыдумаў мянушку. У свеце апошніх футбольных падзей вырашана назваць яго Марадонай, але, здаецца, са знакамітым футбалістам агульнага ў іх няма. Наши собачки, Рома и Дунай, стали гавкать и не отходить от одного места. Мы их стали уводить и увидели животное, зверька. Оказалось, что это очень редкий зверек, крот альбинос. Мы его кормим червяками дождевыми, копаем. За утро и вот до обеда он съел 30 штук. У прыродзе альбіносы, прычым не толькі краты, сустракаецца даволі рэдка, чым і выклікаюць непадробную цікавасць. Для прыкладу, на 20 тысяч кратоў белых нараджаецца толькі адзін. Гэта звязана з парушэннем выпрацоўкі элемента, які адказвае за афарбоўку поўсці. Генетическая мутация, когда не хватает, не вырабатывается в организме пигмент, так называемый меланин, который отвечает за цвет. Ну, конечно, в природе эти животные не выживают. Ну, крот – это такое животное, которое обитает в земле, поэтому врагов-то естественных у него мало. А еще с учетом специфики анатомического строения, то есть вероятность гибели в природе его невелика. Апошні раз інфармацыя пра кратоў альбіносаў з'яўлялася год таму. Дарэчы, тады знайшлі яго непадалёк ад Оршы і адпусцілі ў жывую прыроду. Такі лёс чакае і Марадону. Але, мяркуючы па ўсім, адмаўляцца ад гасціннасці Юліі ён пакуль не збіраецца. Віктор Праліч і Леонид Табола, навіны Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся на наступным тыдні на тэлеканале Віцебск. Усяго добрага!